Александр Лукашенко зноў заявіў пра неабходнасць рэформы Канстытуцыі, падкрэсліўшы, што ён ужо пры гэтым прэзідэнтам не будзе. Гэта адбываецца пасля прыезду Сергея Лаврова ў Менск, і то бок таму вельмі важна было неяк хутка адрэагаваць, паказаць, што Александр Лукашенко застаецца ўсё яшчэ на тым канстытуцыйным трэку, што ён будзе нешта змяняць у краіне. Увагу да падзеяў у Беларусі выявілі на гэтым тыдні Масква, Брусэль і Вашынгтон. Міністр замежных справаў Расіі Сергей Лаўроў – трэці высокапастаўлены расійскі чыноўнік, які прыехаў у Менск за апошні час. Дагэтуль там пабывалі міністр абароны Расіі і кіраўнік службы знешняй выведкі. Посещение министра Лаврова, они не имеют практического значения, но они имеют символическое. Лавров приезжает в Минск как личный фактически посланник Путина. Прежде всего, приветы Владимиру Владимировичу. Он подтвердил все, о чем вы говорили с ним прежде, и особенно ваши договоренности, которые в Сочи во время вашего визита. Але пра што менавіта ў верасні дамовіліся Лукашенко і Путин ни ў Беларусі, ни ў Расіі дагэтуль не агучана. А сегодня выясняется, что Лукашенко что-то пообещал и должен выполнять. Секретные договоренности? И у Лукашенко уже появился секретный долг? Некаторая информация про тагачасныя перамовы ў Сочи ўсё ж просочилася. Наши друзья в России, имеющие, как говорят, источники, заслуживающие доверия, ознакомили нас с содержанием стенограммы беседы президента Путина и президента Лукашенко в Сочи. Да? И договоренности были в том, что все действия по конституционной реформе и по проведению новых выборов должны быть проведены уже в 2021 году. Еўрапарламент заявіў, што не прызнае вынікаў прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі і рэкамендаваў еўразвязу падтрымаць міжнароднае расследаванне злачынстваў рэжыму, а таксама ўвесці трэці пакет санкцыяў, які будзе ўключаць беларускія кампаніі і алігархаў. С моей точки зрения, мы немножко просто опоздали. Надо было раньше активно вмешиваться, ну, не в том плане, как говорит об этом Лавров, но, во всяком случае, играть какую-то активную позицию, а вначале Европейский Союз боялся, и он до сих пор, в принципе, боится сильно каким-то образом показать свою активность в этой сложной ситуации. Тым часам абраны прэзідэнт ЗША Джо Байден падкрэсліў, што Беларусь уваходзіць у лік пытанняў, якія ўяўляюць для ЗША і Еўропы ўзаемны інтарэс. Газета The Washington Post закликала Байдена запросить Тихановскую на инаугурацию и встретиться с ней у Белом доме. Да, мы планируем, естественно, встречу с Джо Байденом, и у нас уже есть приглашение на такую встречу. Максим, кто бил? У рамках Народнага трыбуналу штаб Святланы Тихановскай падаў у Літве першую заяву аб расследаванні злачынства сілавікоў па універсальнай юрысдыкцыі. У справе збітага прадпрымальніка Максіма Харошына сабраныя доказы, вядомыя асобы падазраваных. Літоўскі закон дазваляе праводзіць следства і суд, калі злачынства было здзейсненае за мяжой. Универсальная уголовная юрисдикция позволяет проводить расследования во многих странах. И мы думаем, что наш план «Народный трибунал», который направлен на прекращение репрессий, с помощью многих мер должен остановить эти репрессии. У Беларусі працягваюцца няспынныя суды над тымі, хто выказвае пратэст супраць несправядлівасці і гвалту. Працягваецца паляванне на журналістаў. Вот из 9 сейчас фигурантов уголовного дела, которые заведены в Беларуси против журналистов, чтобы вы понимали, 6 это операторы. Это люди, которые просто наводят свои камеры на то, что происходит на улице, и ничего не говорят в кадр. То есть это просто молчаливые свидетели. За кратами подозреванными у криминальной справе застаются журналистки Белсату Дар'я Чульцова и Кацярына Андреева, а таксама корэспандэнтка Тутбай Кацярына Барысевіч. Тэлебачанне показала пакаянне доктара Артёма Сорокіна, які перадаў журналістцы дакумент з пацвярджэннем, што Роман Бондаренко быў цвярозым, а не загінуў у п'янай бойцы, як прадстаўляе афіцыйная версія. Это моя ошибка, необдуманный шаг, что я поддался на уговор девушки, которая представилась журналисткой, и передал ей информацию из медицинской документации. У Беларусі праходзяць флэшмобы 0 праміле. Столькі алкаголя знайшлі ў крыві Романа Бондарэнкі, які памёр у рэанімацыі, не прыходзячы ў прытомнасць.
Такие акции провели журналисты Тутбай, докторы, рабочие МТЗ, работники IT-сферы. Многія з тых, хто гэтымі днямі выходзяць з-за кратаў, масава хварэюць на каранавірус. Адміністрацыя турмаў не робіць ніякіх захадаў засцярогі. Вязні часта не атрымліваюць неабходнай дапамогі. Инсулина не получают, этики, например. То есть им просто запрещают его даже и передавать. И также я знаком со случаем, когда человеку не передали варфарин. Если вы знаете, это антикоагулянт, который пьют пожизненно. То есть человек без варфарина в течение нескольких дней получает либо инфаркт, либо инсульт. Тое, што з вязнямі так абыходзяцца наўмысна, ускосна пацвердзіў і Александр Лукашенко, які наведаў 6-й шпіталь, дзе лекуюць хворых каранавірусам. Вот эти люди, которые переболели, они уже никогда бастовать не будут. А за адным Александр Лукашенко заявіў у шпіталі, што з новай канстытуцыяй ён ужо прэзідэнтам працаваць не будзе. Это важное заявление. Я бы сказал, что одно из самых важных за последние месяцы. Это единственный шанс и ему избежать личной трагедии и дать возможность Беларуси нормально развиваться. Хочаце ведаць, што адбываецца? Апошнія навіны, жывыя трансляцыі, відэа, фота. Пастаўце на мабільны тэлефон нашу аплікацыю.